Вопыт супраць маладосці. Камбайнеры Капыльскага района доказали, что не абавязкова мець вялікі працоўны стаж, каб быць лепшым у сваёй справе. Нават у 18 гадоў можна быць прыкладам для старэйшых калег. Галоўнае, па словах аграрыяў, проста выконваць свае абавязкі. Уладзімір на жніве працуе другі год. Першы шчыра прызнаецца, быў няўдалы. Сёлета улічыў мінулыя памылкі і адзін з першых перавёз 1000 тонн. Мы по очереди, 4 машины, получается, по очереди, которые комбайн наполняется. Чисто дело случая. Па сутнасці тут усе ў роўных умовах. Аднолькавыя машыны і да камбайнаў пад'язджаюць па чарзе. А вось у рэйсе кожны прымяняе свае хітрыкі. Хто едзе хутчэй, хто карацейшы шлях шукае. Ды і падрыхтаванасць аўтамабіля да працы адыгрывае бадай галоўную ролю. Надвор'е працягвае экзаменаваць. Нормально, не греется, нормально. Короче, дорога неплохо. Так, таких проблем по температурному режиму не ощущаю. Переносит жару. Ну а в кабине? Ну, в кабине, естественно, жарко. Кондиционеров нету, да? Нет. Если бы были, было бы хорошо, конечно. Камбайнерам у гэтым сэнсе прасцей. У кабіне комфортная тэмпература. 12-гадзінны працоўны дзень пераносіцца лягчэй. Два Александры першы сезон працуюць разам, але ўжо з пачатку жніва вызначыліся як адказны і працавіты экіпаж. Малодшаму з іх 18, толькі скончыў першы курс і вырашыў паспрабаваць свае сілы на уборцы. Нормально, сразу устала немного. Непривычно, потому что... А потом нормально, втянулся. Приходи делать свою работу, помогай комбайнеру. Все. Гэта не адзіны маладзёжны экіпаж вобласці, што пераваліў за 1000 тонн. У Слуцкім раёне 2 камбайнерскія брыгады склалі кампанію Капыльскай. Свае ўзнагароды, матэрыяльныя і маральныя яны атрымалі ў той жа дзень, што і нашы героі. Васіль Паршута, Дзяніс Гаціла, Першы канал.